Сёння 26 красавіка важная дата ў гісторыі Беларусі, нягледзячы на тое, што наша раніца перадусім пра пазітыўныя навіны, але ёсць даты, якія проста нельга прамінуць. І сёння акурат такі дзень, бо гэта гадавіна чарнобыльскай аварыі. Нашы карэспандэнты паспрабавалі разабрацца, што зараз робіцца на гэтых тэрыторыях і пра якія факты аб Чарнобылі нам варта памятаць. Парадокс чарнобыльскай зоны унікальны. У месцы, дзе адбылася найбуйнейшая тэхнагенная катастрофа, прырода без удзелу чалавека здолела аднавіцца, а чалавецтва атрымала унікальны шанец вучыцца з гэтага сумнага досведу. Если у вас 12, это больше, чем норма, во сколько раз? Какая уже разница? Там, дзе здавалася, нічога не ацалее, з'явілася новае жыццё. Сёння гэта адна з найбуйнейшых дзікіх тэрыторыяў у Еўропе, дзе жыццё ідзе натуральнаю хадою, амаль без умяшання звонку. Землі, адкуль эвакуявалі людзей, паступова ператварыліся ў незвычайныя прыродныя аазісы. Лясы зноў напоўніліся жыццём, а рэдкая фаўна, што амаль знікла, пачала вяртацца. У палескім запаведніку сёння можна сустрэць ласёў, рысяў, зуброў, ваўкоў. Вярнуліся бабры, птушкі і рыбы. Тут таксама прыжыліся і кані Пржывальскага. Гэты від занесены ў чырвоную кнігу. Іх спецыяльна завезлі ў гэты рэгіён. Гэта, па сутнасці, выпадковы запаведнік, дзе навукоўцы могуць назіраць, якою робіцца прырода, калі знікае чалавечы ўплыў. У зоне зафіксаваныя новыя міграцыі жывёлы і вяртанне відаў, што лічацца зніклымі. Усё гэта сведчыць пра здольнасць прыродных сістэмаў самастойна аднаўляцца. Таксама зона аварый сталася жывою лабараторыяй. На аснове даследаванняў ствараюцца новыя метады экалагічнага маніторынгу і медычных падыходаў. Сотні навуковых працаў дапамаглі чалавецтву глыбей зразумець рызыкі і падрыхтавацца да магчымых праблемаў у будучыні. Чарнобыль не толькі напавін пра чалавечую хібнасць, маўчанне ўлады, але і сімвал новай свядомасці, узаемнага падтрымання і адказнасці перад планетаю. Здавалася, зямля асуджаная, але без людзей, тэхнікі і дарог прырода адрадзілася. І гэта натхняе. І так, пра што нам варта памятаць, калі мы гаворым пра Чарнобыль, а гэтым нам раскажа наш госць, навуковец, навуковы журналіст Сергей Бесараб. Сергей, рада вітаць сябе ў нашай студыі. Вітаем. Нагода не вельмі радасная, але тым не менш вельмі важная. Яна ўплывае, думаю, што на жыццё ўсіх беларусаў. Гадавіна чарнобыльскай трагедыі – гэта акурат заўсёды тая дата, калі мы ўзгадваем тэму радыяцыі. І вось прайшло ўжо досыць шмат гадоў, уже хутка 40 гадоў ад гадавіны, ад таго, як адбылася гэтая трагедыя. Як гэта змяніла нашае жыццё, наш падыход да атамнай энергіі, да радыяцыі, што мы даведаліся пра сябе ў тым ліку пасля таго, што адбылося на Чарнобылі? Ну, у прынцыпе, аварыя на Чарнобыльскай АЭС, яна змяніла ў асноўным тое, што ў людзей у галавах, таму што, ну, асабліва ў свеце нічога не змянілася. Гэта была, як я люблю казаць, пра тое, што гэта самы ілюстратыўны выпадак, самая ілюстратыўная такая дэманстрацыя таго, як працуе брудная бомба. То бок Чарнобыльская аварыя – гэта найбуйнейшая ў свеце брудная бомба. Што такое брудная бомба? Брудная бомба – гэта так званая радыелагічная зброя. Яна адрозніваецца ад ядзернай зброі, вось гэтай класічнай, што там няма рэакцыі дзялення, і гэта проста нейкімі хімічнымі сродкамі, хімічным выбухам раскідваюцца радыеактыўныя рэчывы на нейкую тэрыторыю. Гэта так званая брудная бомба, гэта зброя выпаленай зямлі. Зброя, якая не дазваляе потым жыць і працаваць на нейкіх тэрыторыях, выкарыстоўваць іх для гаспадарчай дзейнасці. І вось Чарнобыльская аварыя, ўжо калі так будзем павярхоўна на гэта глядзець, гэта менавіта самы ілюстратыўны прыклад выкарыстання бруднай бомбы. Калі б я быў пісьменнікам, я б сказаў, што гэта ідэальная з пункту гледжання таго, як яно павінна адбывацца, катастрофа, то бок выбух, раскіды радыяцыі, шмат людзей пацярпела і гэтак далее. А што там адбываецца зараз з прыродай вось у Чарнобыльскай зоне? Вельмі цікава, як адрэагаваў жывёльны, раслінны свет. Можа, там з'явіліся міфічныя істоты з 3 галавамі, не знаю, там крылатыя быкі ці яшчэ што-небудзь. Шмат жа новых міфаў. Так, шмат міфаў пра гэта. Кажуць, што там нейкія мутанты жывуць. Ці сапраўды гэта адпавядае рэчаіснасці? Да, ваўкі, якія свецяцца ў цемнаце, не толькі вачамі і хвастамі. На жаль, ну ці на шчасце, гэта не адпавядае рэчаіснасці. І гэта ўсё такія нейкія казкі менавіта людскія, якія людзі прыдумаюць. Таму што на самой справе, калі глядзець за гэта 39 год,
якія прайшлі, это 39-я вот у нас гадавіна атрымоўваецца, то прырода стабілізавалася. Прырода стабілізавалася, конечно, найбольш цяжка было ў першыя гады, калі вельмі шмат гінула жывых там нейкіх істот, вельмі моцна зменшылася відавая разнастайнасць. Асноўным гэта ўдарыла па птушкам і па насякомым. Ну, як менш, такія даследаванні вот праводзілі навукоўцы, дзе былі ацэньваліся менавіта відавая разнастайнасць, шчыльнасць папуляцый птушак і насякомых. Яны дакладна зменшыліся. Як менш на, умоўна кажучы, 5-10 год. У першыя гады, так? Першыя 20 год. Ну, потым просто далей даследавання ўжо менш было. І ну, беларускіх даследаванняў вот, дакладна я не бачу, апошняе датаванае, мабыць, 7 ці 6 годам. І ў гэтых даследаваннях было напісана, што менавіта стала менш птушак, стала менш насякомых. Там стракоз, як бы, напрыклад, То бок яны гэтую радыяцыю не вытрымалі. Яны не вытрымалі. Але ведаем, што шмат сабак, ваўкоў там з'явілася, і нават кажуць пра такіх чорных лісоў і чорных лягушак, ці гэта сапраўды так? Лягушкі, дарэчы, змянілі з зялёных колер на чорныя. Так. Да. Ну, гэта... І гэта масава там па ўсёй тэрыторыі гэтага запаведніка, ці толькі пры станцыі, ці которые ў станцыі жывуць? Ну, гэта ў асноўным у тых месцах, дзе былі найбольшыя плямы забруджання, найбольшая канцэнтрацыя бэцэзія. Але агулам сапраўды сабак, там, калі я не памыляюся, зараз калі 500 сабак. І што цікава, як бы у іх жыццё, працягласць жыцця гэтых сабак чарнобыльскіх стала меней. Яны ў сярэднім жывуць 5 гадоў. Змянілася шмат пакаленняў. І вось самае цікавае, што, нягледзячы на то, што пакаленні гэтыя раслі без людзей, гэтыя сабакі нейкім чынам перадаюць менавіта іх цяня да людзей. Па-першае, яны атагналі ваўкоў, яны захапілі вось гэтыя тэрыторыі прыстанцыйныя, яны там жывуць і яны цянуцца да людзей. Каты. Здзічэўшыя каты, яны таксама, ну іх менш, чым сабак, калі я не памыляюся, каля 150. Там, да? Каты, ну як все ведаюць, што каты прывязваюцца да места, а не да чалавека, але гэтыя чарнобыльскія каты, яны таксама збіваюцца ў зграі і ідуць да людзей. Вось гэта можа таксама такім эфектам цікавым лічыць. Сергей, чула пра тое, што таксама нешта цікавае адбываецца з ваўкамі на чарнобыльскай станцыі. Падобна яны адаптаваліся да радыяцыі, і зараз навукоўцы нават праводзяць даследаванні, што могуць дапамагчы нам перадолець ракавыя захворванні. Ці вы можаце пацвердзіць гэтыя звесткі? Нейкі антыген выпрацаваўся быццам. Не. Ну, насамрэч, ваўкі, яны нічым не адрозніваюцца ад тых жа сабак ці ад тых жа кароў, якія таксама здзічэўшыя жылі каля станцыі, і нават, ну, в прынцыпе, як жывыя істоты, тое ж самае. Вось, проста ваўкоў вывучалі і высветлілі тое, што, значыць, жывёлы, у якіх не было адаптацыі да высокіх узроўняў радыяцыі, яны як бы памерлі. А тыя, у якіх высокія ўзроўні былі адаптацыі, яны выжылі. Ну, то бок, гэта такая трохі навіна дзіўнаватая, таму што нічога новага яна не нясе. Сапраўды, ну, што такое радыяцыя? Радыяцыя іанізуючая, яна, як бы, калі трапляе ў чалавечы арганізм, яна павышае аксідатыўны стрэс. То бок чалавека забівае не радыяцыя. Чалавека забіваюць менавіта свабодныя радыкалы. Гэтыя свабодныя радыкалы, яны існуюць паўсюдна. І ў гарадах, напрыклад, ад азона яны ўзнікаюць. Але радыяцыя гэта як бы лавіна падобны такі выкід гэтых свабодных радыкалаў. І яны... Што адбываецца з чалавекам? Ён нервуецца больш дэпрэсуе, ці што? Ці гэта на фізічным узроўні нешта? Свабодныя радыкалы, яны пашкоджваюць ДНК. Сонечны свет, дарэчы, таксама генеруе ультрафіялет, калі трапляе на чалавечую скуру. Вось гэтыя апёкі, да, гэта пашкоджанне ДНК, умоўна кажучы. А вось радыяцыя, уявіце, у адрозненне ад сонечнага света, яна пранікае поўнасцю ў цела чалавека і выклікае такія ж пашкоджанні ДНК, якія разбураюць, ну, пачынаюць разбурацца тканкі, арганізм хутчэй старэе, то бок забівае не сама радыяцыя, а пераксідны стрэс, так бы казаць. Колькі людзей насамрэч загінула падчас альбо пасля чарнобыльскай аварыі? Бо ёсць таксама вельмі розныя дадзеныя. Некаторы кажуць, што зусім і не шмат, мабыць, там 100 чалавек. То бок, што гэта не нейкая была татальная. І наколькі сапраўды ўзрасла колькасць ракавых анкалагічных захворванняў у жыхароў Беларусі пасля чарнобыльскай аварыі? Глядзіце, тут такая цікавая рэч, што афіцыйна колькасць разам з ліквідатарамі, колькасць людзей, якія пацярпелі ад чарнобыльскай аварыі, там гэта, умоўна кажучы, дзесяткі, ну максімум сотні чалавек, якія атрымалі
хранічную прамянёвую хваробу. Гэта вось як гэтыя ліквідатары, самыя такія, якія тушылі гэты пажар. Ну, той, хто працаваў там, застаўся ўнутры рэактарнага цэха пасля выбуха. Вось. А усе астатнія людзі, якія, умоўна кажучы, пражывалі на гэтых тэрыторыях, яны не лічацца пастрадаўшымі ад чарнобыльскай аварыі. То бок яны, таму што не звязана, няма прамой сувязі, зараз няма навуковага кансэнсуса пра тое, што радыяцыя гэта звязана, напрыклад, з анкалогіяй нейкай. Да? То бок доказы ўсе ускосныя. Па-першае. Па-другое, ёсць так званыя адэпты тэорыі радыяцыйнага гармезіса, якія кажуць, што невялікія дозы радыяцыі, яны, наадварот, закаляюць чалавека, так бы казаць. Ну, то бок это пазітыўны погляд такі на радыяцыю. Дарэчы, ну, вось, калі паглядзець на гэту сітуацыю, ўсё-такі пазітыўна. Месца чарнобыльскай катастрофы само па сабе, станцыі, ваколіцы ўсе, яны сталі такім як бы палігонам для навуковых даследаванняў. І вось у мяне пытанне, якія навуковыя адкрыцці ў галіне радыяцыйнай бяспекі і прагнозаў забруджвання сталі магчымыя пасля ЧАЭС? Ці стала прасцей прадказваць, як распаўсюджваецца радыяцыя там у паветры, у вадзе, праз расліны, праз жывёл, нават вось як чалавеку яна дзейнічае? Ну, як на мой погляд, найбольш значнае такое навукова-тэхнічнае дасягненне гэта будаўніцтва канфаймента, які зараз, дарэчы, вось расейцы пашкодзілі дронамі. Гэты канфаймент гэта сапраўды квінтэсенцыя. Я выбачаюся, канфаймент гэта што? Гэта вось Давайте патлумачым. саркафаг, які пабудаваны быў міжнароднай суполкай. Там як бы большасць краін свету, напэўна, тэхналагічна развітых, яны уклалі грошы пра тое, каб пабудаваць вось гэты другі саркафаг. Умоўна кажучы, першы саркафаг это тое, што было пабудавана СССР у 86-м годзе, каб закрыць бетоннае такое збудаванне. А канфаймент гэта тое, што мы зараз бачым. Да, і што з ім зараз? Ну, ён зараз быў пашкоджаны, а там гэта, як я казаў, дарэчы, мабыць, у інтэрв'ю Белсату, пра тое, што гэта, на мой погляд, вялікшае збудаванне тэхналагічнае агулам чалавецтва ў 21 стагоддзі. Вельмі складана сістэма фільтрацыі, сістэма кантроля за аэразолямі, якія там узнікаюць. І вось гэта менавіта квінтэсенцыя ўсіх навуковых дасягненняў, якія чалавецтва напрацавала на базе аналізу чарнобыльскай сітуацыі. Гэта менавіта канфаймент. І он там усё, там як бы і датчыкі, і фільтры, і нейкія сістэмы, якія прагназуюць, як будуць перамяшчацца аэразолі ўнутры гэтага канфаймента. То бок вось усё сканцэнтравана там. Вось. Мы разумеем, што чарнобыльская трагедыя адбілася вельмі моцна тым, як развіваецца зараз атамная энергетыка. Мы ведаем, што ў Еўропе быў адкат ад атамнай энергетыкі, зараз ідзе вяртанне. Кароткі адказ. Наколькі зараз будзе моцна узрастаецца развіццё атамнай энергетыкі і ці сапраўды нам патрэбная атамная электрастанцыя цяпер? Ну, беларусам дакладна не патрэбна атамная электрастанцыя, таму што няма тэхналагічнай культуры працы з гэтым. І тое, што зараз робіцца з БелАЭС, тое, што яна праставае больш, чым все астатнія АЭС, якія пабудаваў Росатам, гэта пацверджвае того. Але агулам у свеце сітуацыя зусім іншая. І пра гэта, дарэчы, у мяне былі 2 адмысловых матэрыяла з Белсатам пра ядерны рэнесанс. Зараз штучны інтэлект гэта абсалютна пражорлівая такая пачвара, якая патрабуе аграменных колькасцей электраэнергіі, і акрамя атамнай энергетыкі гэту энергію няма адкуль браць. Ніхто не збіраецца адмаўляцца ад штучнага інтэлекта, ніхто не адмовіцца ад атамнай энергіі. І ЗША зараз вось вельмі дэманстратыўна паказвае тое, што гэта будзе толькі больш і больш. Трэба гатавацца. Трэба гатавацца, трэба ставіцца разумна і дбаць пра бяспеку. Дзякуй вялікі, Сергею, што завіталі да нас, расказалі гэтыя важныя рэчы, таму што не варта жыць у свеце міфаў, варта гэты міфы разбіваць навукай. У нас у гасцях быў наш любімы навуковец Сергей Бесараб. Дзякуй табе вялікі. А мы працягваем і зараз паслухаем, якім бачаць беларускі